Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта чарговы выпуск чарт падаван. І як заўжды, пасля летняга водпуску і перапынка я паспрабую аналізаваць тэхнічныя графікі і кораценька з навін, якія адбыліся за мінулы месяц. Нічога цікавага ў свеце, на мой погляд, таксама больш-менш не адбывалася. 3 ліпеня было пасаджанне ЕЦБ. Ён заставіў ставку 2,25, як і была раней. Што далей было цікава, гэта 16 ліпеня Хіміка 3. К3 гэта мадэль ад Moonshot AI, кітайская мадэль была выпушчана. Яна прыблізна мае сілу топ-3 па паказчыках, што неверагодна у тым сэнсе, што гэта мадэль таксама з адкрытымі вагамі, і таму кожны можа не усталяваць сабе на уласны ПК, але можа паспрабаваць развярнуць на ўласным сервере і карыстацца ёй, што неверагодна ў нейкім сэнсе. Калі хто не ведае, там каля 2,8 трыльёнаў параметраў, і калі гэта палічыць, то прыблізна 1,5 тэрабайта весіць гэтая вага гэтай мадэлі. Вось, што цікава. І яна зараз даступна для скачвання, калі хто жадае. Потым 29 ліпеня таксама было пасаджанне Федрезерва США, і ён таксама пакінуў стаўку без змяненняў, але рашэнне было не аднагалосым, ці як гэта казаць, едзінагласным. Трое было супраць, што паказвае крыху на раскол, і магчыма на наступных пасаджаннях будзе штосьці мяняцца. Што таксама яшчэ мы прапусцілі за гэты час. І таксама 30 ліпеня OpenAI знізіў кошт на API на іх мадэль Luna. Прабачце. Гэта таму, што паявілася К3 мадэль у нейкім сэнсе, якая вельмі танней, чым Solve ад OpenAI. І яшчэ горш было для OpenAI, што 31 ліпеня DeepSeek выпусціў новую версію DeepSeek Flash версія 4.0731, якая амаль што ў 100 разоў танней, але яна не такая якасная, крыху якасць ніжэй, але навогуле у тым, што яна прыблізна па якасці, як другія мадэлі, гэта таксама яшчэ паказвае, што Кітай можа ўжо зраўняўся, а можа ўжо і наперадзе. Ніхто толком не ведае. Таму гэта ўсё цікава з пункту гледжання эканомікі шаі, што мадэлі становяцца крыху танней для карыстальніка і крыху лепш. Я паспрабаваў учора некалькі мадэляў. Не магу казаць, што можна заўважыць сильнае паляпшэнне, магчыма, штосьці яны робяць лепш, але яшчэ не так, што. І навогуле, калі гаварыць пра мадэлі, можна чакаць, што гэта прыблізна ўзровень, на якім яны застануцца. Ужо можна крыху пісаць код, штосьці аўтаматызаваць. Многа галюцынацый, ці не то, што многа, ці трэба кантраляваць усё ж такі добра. Так, штосьці здарылася з інтэрнэтам, выглядае так, ці што? Не ведаю. Так, і зараз можна перайсці да тэхнічнага агляду. Што можна казаць? На мінулых папярэдніх стрымах я разглядал здзелкі, якія былі адкрыты на сапраўдным серверы. На гэтым
стрыме я гэтага рабіць не буду. На апошнім стрыме ці пасля яго я заўважыў памылку ў мадэлі, якую я карыстаў. Таму я яе спыніў сервер і зараз перавучыў новую мадэль і пасля отпуску на гэтым тыдні я спрабую, так сказать, задеплоіць, стартануць новую мадэль і будзем уже на наступных стрымах глядзець яе вынікі. Таму на гэтым стрыме было б цікава паглядзець навогуле, што адбываецца на рынках, як гэта я рабіў раней, і таксама пашукаць торговыя магчымасці без аўтаматызацыі вачыма. Цяжка пасля перапынку, калі я не ўжываю беларускую мову раз на тыдзень. Цяжка. Усё, пагналі на тэхнічны агляд. Як заўжды, караценечкі лэйаут, 2 графіка, справа тыднёвы, злева дзённы. На тыднём гэта стратэгічныя, на дзённым гэта тактычныя рашэнні мы прынимаем. Асноўны графік, 2 злізгальныя сярэднія, блакітная і чырвоная. Блакітная павольная, чырвоная хуткая з перыядамі 13 і 22. На адлегласці 3 АТР ад блакітнай лініі пабудованы канал. Чорная лінія. Прыблізна каля 95% часу цана знаходзіцца ў гэтым канале. Таксама можна казаць, што я маю 3 колеры свечак. Гэта імпульсная сістэма доктара Элдера. Чырвоныя забараняюць купляць, сінія нічога не забараняюць і зялёныя забараняюць прадаваць. І дадатковае акенца гэта комба OSMA. Чорная лінія гэта MACD. Аранжавая лінія гэта сігнальная лінія MACD. І гістаграма OSMA. Чырвоныя слупкі падаюць, зялёныя растуць. Навогуле я казаў усё, акрамя што пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе заўжды зону заключную паміж 2 злізгальнымі сярэднімі, што актыў у гэтай зоне справядліва ацэнены і мы не маем перавагі над астатнімі удзельнікамі рынка, калі купляем у гэтай зоне, але гэта значыць, што мы не пераплачваем ці не даплачваем, мы купляем актыў па справядлівай цане. Усё прыблізна неяк так. І можна перайсці да тэхнічнага агляду. Першы сімвал, як заўжды, гэта еўра-долар, што бачна пераблытаны тыднёвы з дзённымі, да. Я гэта толькі зараз заўважу. Еўра-долар, скончылася карэкцыя па MACD. Сігнальныя лініі MACD амаль што ўжо перасякліся. Зараз цана знаходзіцца ў зоне каштоўнасці, як гавору калісьці месяц ці раней, што добрая пакупка магла бы быць, калі хтосьці жадае па 1.14 перавесці долары ў еўра. І зараз выглядае так, што гэты тренд можа ісці далей, таму што у Амерыцы была паўза, а ЕЦБ не на гэтым, а на папярэднім пасаджанні падымалі стаўку з 2 да 2,25. Таму выглядае, што ЕЦБ трымае руку на пульсе. На дзённым графіку вышэй зоны каштоўнасці, што ўжо крыху дорага, таму ідзем далей. S&P. Узыходны тренд. Дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Нічога здесь купляць пакуль што не трэба. Многа ўсяго на конт гэтай бурбалкі з шаі, але апошнія справаздачы Гугла ці Амазона былі вельмі добрымі, таму усё працягваецца, усё расце далей. Зараз дорага, я б нічога не купляў, нічога не прадаваў. NASDAQ таксама узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль не бачу ніякага прыгожага паттерна. Пакуль што проста ідзем далей, аглядаем, што адбылося. DAX узыходны тренд, дорага таксама на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не бачна, ідзем далей.
Гонконг была добрая магчымасць недзе здесь па 24 400, напрыклад, але я прапусціў, нічога не рабіў. Лета торговыя магчымасці заўжды будуць, таму зараз дорага, нічога не робім, патэрнаў таксама не бачна, ідзем далей, але было добра бы купіць. Японія. Акрамя таго, што узыходны тренд, можна заўважыць, што была нейкая небольшая карэкцыя. Зараз крыху дорага на абодвух тайфреймах, сігнальная лінія па MACD на дзённым уже перасеклась, што мне не спадабаецца, што сігнальная лінія на тыднёвым графіку перасеклася MACD, і можа гэта толькі пачатак карэкцыі. Карэкцыя можа быць крыху яшчэ глыбей, таму ідзем далей. Біткоін усё яшчэ ў сыходным трендзе. Здесь была нейкая спроба на дывергенцыю на дзённым і тыднёвым графіку, але неяк не атрымалася. І зараз танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але сыходны тренд я б нічога не рабіў, таму можна ісці проста далей. Эфірыум. Таксама сыходны тренд у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама цікавага патэрна ніякага не бачна. Можна казаць, што была нешта падобнае на дывергенцыю, можна пазначыць, калі неяк так, што было ілжывае прыбіццё, здесь таксама было, і пасля на гэтай адметцы 1800 можна было спрабаваць захадзіць з кароткім стопам нейкім, але, на мой погляд, яшчэ не зломлены гэты сыходны тренд, таму просто ідзем далей. Золата. Сыходны тренд, камбэк у зону каштоўнасці, MACD ўжо неяк разворачваецца, што таксама паказвае, і на мінулым тыдні выглядае так, што па 4,70 была зручная цана, каб штосьці купляць. Зараз ужо на гэтым тыдні крыху, даже не крыху, а добра адрасло на 7% золата, таму ўжо крыху спазніліся. Ідзем далей. Срэбра. Таксама сыходны тренд, але адскок, таксама карэкцыя па MACD скончваецца, і можна чакаць, што аднаўленне тренда. Зараз крыху танна на тыднём, але ўжо так і па золату крыху дорага, таму можна ісці далей. Медь таксама узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, нічога рабіць не будзем. Медь сыходны тренд, але апошняя свечка ў зоне каштоўнасці, медь паладзій, і MACD ўжо перасякае сігнальную лінію, і выглядае цікава, на мой погляд, калі будзе адскок, напрыклад, да 1300, што гэта добрая магчымасць. Найлепшая магчымасць была здесь па 1200, як я гавару, я думаю, месяц таму. Вот па 1200 была б добрая магчымасць зайсці. Зараз трэба шукаць па 1300, прыблізна 1320, калі будзе адскок на нейкім навіне і тип таго. Таму пакуль што не будзем нічога, хаця можна пазначыць, даўно нічога не пазначалі. Ідзем далей. Прыродны газ, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, таму нічога рабіць не трэба. Нафта. Па нафце нічога не адбываецца добрага, таму што праліў яшчэ заблакаваны Іранам. США нічога вырашыць не могуць. Трамп, як заўжды, гаворыць, мы будзем бамбіць, калі вы не зробіце, што я жадаю, але яны ўжо бамбілі, і гэта не прынесла ніякіх вынікаў, таму я б чакаў, што нафта застыне недзе на гэтым узроўні яшчэ на нейкі час. Таму ўсё будзе дорага, і інфляцыя крыху паскорыцца неяк так. Што датычыцца нафты, то зараз незразумела, ці тренд гэта ці не.
нейкі бакавік, і на тыднёвым каля зоны каштоўнасці на дзённым. Таму проста скіп. Ідзем далей. Кава, рабуста. Пачынаецца узыходны тренд на тыднёвым, крыху даражэй, вышэй зоны каштоўнасці і каля зоны каштоўнасці на дзённым. Сам пакуль што нічога не бачна. Кава арабіка. Узыходны тренд ужо вышэй значна зоны каштоўнасці на абодвух. Злізгальныя сярэднія перасекліся, так што намінальна ўжо ўзыходны тренд. Проста ідзем далей. Какава. Какава таксама узыходны тренд, вышэй зоны каштоўнасці на тыднёвым, на дзённым. Не было прыгожай дывергенцыі здесь, але каля 3000 было б добра учапіць, але я таксама ўсё прапусціў, нічога не рабіў. Далей Apple узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Можна было б купляць пад 306 на гэтым падзенні, але яно вельмі быстро скончылася. І зараз сидзі крыху высока, можа будзе нейкая карэкцыя. Таму трэба пачакаць. Мінулая справаздача 30 ліпеня была выдатная, як і заўжды ў айфона, у Apple, таму ідзем проста далей. Таксама Amazon, таксама добрая справаздача 30 ліпеня. Зараз вельмі дорага, узыходны тренд, таму проста далей. Google. Таксама добрая справаздача, але не адбыўся нейкі выбух наверх. Google не абнавіў сваі максімумы, таму гэта значок ці флаг, ці штосьці яшчэ, што інвестары чакаюць штосьці недобрае. У Гугла вельмі вырас клауд прыбытак, але калі я не блытаю, кэшфлоу быў на гэтай справаздачы ўжо у мінусу, таму можна чакаць, што штось трэба Гуглу рабіць, каб вяртаць деньги. Вельмі многа інвестуюць у шаі, як і ўсе ў гэты час. Але по Гуглу узыходны тренд, была гэтая дывергенцыя на тыднёвым, яна не адпрацавала, на мой погляд, ці слаба адпрацавала, і зараз можна шукаць магчымасць на пакупку Google. Зараз крыху дорага на абодвух, таму проста далей. Microsoft, добрая справаздача, вяртаецца к узыходнаму тренду, але вельмі дорага за каналам TRTR, гэта мы нічога з гэтым не зробім. Tesla. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер, справаздача нейкая не вельмі добрая, таму проста далей. Мета таксама сыходны тренд, мета не вельмі штосьці робіць з шаі, таму, магчыма, яна крыху праігрывае апошні час. Інвестары глядзяць на другія акцыі. Зараз танна на тыднём, танна на дзённым, карэкцыі ўсе скончыліся. Была апошняя справаздача не вельмі добрая. У тым плане яна была вельмі добрая, але прагноз быў лепей, чым на самой справе. Таму неяк так. IBM. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым крыху вышэй. Што здесь цікава, што выглядае як дывергенцыя на тыднёвым таймфрейме. Я люблю гэты паттерн. І зараз сіні колер для зоны каштоўнасці, на мой погляд, IBM выглядае як добры фаварыт. І таксама ў панядзелак будуць экс-дывідэнды, але я не паспею купіць ужо. Хаця гэта на... Я не ведаю, як гэта лічыцца, на пачатак дня 10 августа ці на канец 10 августа. Але я б купіў бы акцыі IBM,
выглядае, на мой погляд, добра. І можа яшчэ магчымасць атрымаць дывідэнды. Там не вельмі большие, каля 3%, ну 4 каля 0,75%, але таксама нядрэнна штось атрымаць адразу. І Autodesk. Сыходны тренд, камбэк, узыходны тренд. Здесь няма такой прыгожай дывергенцыі, як па IBM. Ужо дорага просто далей. Coca-Cola, спажывецкія тавары растуць дорага на абодвух таймфреймах. Узыходны тренд, нічога пакуль што не робім. Procter & Gamble. Я закрыў гэтую пазіцыю. Зараз нейкі флэт. Таксама нічога не бачна, просто ідзем далей. First Solar. Таксама нейкі флэт тыднёвым графіку. Дорага на абодвух таймфреймах, просто ідзем далей. JP Morgan Chase, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не адбываецца. Pfizer. Pfizer таксама нічога цікавага, нейкі флэт ужо апошнія амаль што 1,5 гады. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, і на гэтым усё, таму ідзем далей. Cisco, узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, на дзённым, таму пакуль што таксама нічога не робім. TNT, сыходны тренд, адскок у зону каштоўнасці, дывергенцыі не бачна. Окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Справаздача была апошняя рознабаковая, нічога не робім. Altria, узыходны тренд, танна на тыднёвым, але чырвоны колер, таму там просто пакуль што далей. Netflix, сыходны тренд. О, цікава, па Netflixу пакуль што няма дывергенцыі, якая мне спадабаецца, але яна амаль што ёсць. Таму што MACD добра выглядае, OSMA добра выглядае, і чаго не хапае, каб Netflix закрыўся вышэй 75 з паловай прыблізна. Калі гэта адбудзецца на тыдні, то можна спрабаваць купляць, і якраз зона каштоўнасці, магчыма, крыху падцянецца. Netflix выглядае, на мой погляд, добра, але яшчэ трэба чакаць. Walt Disney, нейкі флэт, сыходны тренд, адскок, крыху дорага на абодвух таймфреймах. Справаздача крыху лепей, чым чакалася, таму буст для роста. Nestlé, таксама нейкі флэт пасля глыбокага падзення. І зараз у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Нельга казаць, што ёсць нейкі паттерн, але выглядае так, што акцыя ўжо усталявалася, адбоўталася недзе ўнізе, і зараз будзе ці флэт, ці рост, на мой погляд, крыху спрабаваць расці далей. Можна пазначыць, але гэта не топ. IBM, на мой погляд, выглядае найлепей. Airbus, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, пакуль што ідзем далей. Consult, нейкі флэт, пачынаецца узыходны тренд, дорага на абодвух, апошняя справаздача не лепшая, але што ёсць. SAP, таксама абарончая вытворчасць, вяртаецца к узыходнаму тренду, ужо дорага на абодвух таймфреймах, таму просто ідзем далей пакуль што. Далей ідзем ThyssenKrupp, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, сам пакуль што нічога не робім. Kratos Defense, сыходны тренд, і на гэтым тыдні камбэк. Вельмі добрая справаздача была на гэтым тыдні, і зараз можна заўважыць, што дорага на дзённым ужо крыху спазніліся. Siemens, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым крыху. Паттернов не бачна прыгожых, таму далей. О, Siemens Energy. Цікава,
гэтая карэкцыя таксама дывергенцыя крыху адпрацавала, і ўжо можна чакаць, што будзе ці спыніцца праз некалькі тыдняў, ці ўжо пытаецца спыніцца, што гэта вельмі доўгія цені. Для 140 яны не ідуць ніжэй. Добрая справаздача, можна таксама пазначыць Siemens Energy для пакупак. Навогуле добрая кампанія, таму мне спадабаецца, што робіць Siemens. Таму цікава. Ідзем далей. ASML. MACD вельмі высока. Узыходны тренд, карэкцыі пакуль што не бачна. Таму я б чакаў бы больш глыбокую карэкцыю і нічога рабіць не буду. SAP выглядае як разварот. Я трымаю гэтую акцыю, да, з дакупкай. Яна пакуль што прыблізна небольшым мінусу. Але ўжо выглядае як адскок. Паттерна ніякага не бачна зараз. Было недзе тут. Я тут дакупляў. Калі б я по стоп-лосу закрываў і адкрываў толькі тут, было бы шмат лепей, але я такі лянівы інвестор. Штосьці купіў, штосьці трымаю, калісьці закрываю. У прынцыпе, пойдзе. Трэба гэта лепей аўтаматызаваць, і тады можа значна палепшыць результат. Зараз вельмі дорага, пачынаецца узыходны тренд, нічога не робім. Infineon Technology пакуль што узыходны тренд на тыднёвым графіку, але нядобрая справаздача і разварот перасячэння сігнальнай лініі з лініяй MACD, таму чакаем, што будзе карэкцыя. Чырвоны колер таксама нічога не дае рабіць. Adyen. Сыходны тренд, бачна ўжо сігнальная лінія перасеклась на тыднёвым графіку. Пачынаецца рост. Зараз ужо дорага на дзённым графіку, там проста далей. ST Microelectronics. Узыходны тренд, танна на тыднём, але чырвоны колер і MACD таксама вельмі высока, таму я б крыху яшчэ чакаў, што можа адбыцца. B Semiconductors выглядае амаль што аднолькава. Узыходны тренд. Ужо перасеклася сігнальная лінія MACD, таму танна, чырвоны колер, нічога не робім. Amadeus IT Group. Сыходны тренд, але апошнія дзве свечкі закрыліся вышэй зоны каштоўнасці, вяртаецца к узыходнаму тренду. Паттерна не было ніякага не бачна, зараз дорага, проста далей. Quantic Group. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Prosus. Сыходны тренд, таксама адскок, ужо дорага на абодвух таймфреймах, зелёны колер. Ідзем далей. Hermes. Я трымаю таксама гэтую акцыю, але не так добра, як SAP. Пакуль што таксама сыходны тренд. Танна на тыднёвым, окей, на дзённым, але я не бачу добрага паттерна апошні час, каб казаць, што трэба дакупляць. Буду далей трымаць, але не мае сэнса купляць яшчэ раз. Heineken. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Далей. British American Tobacco. Узыходны тренд. Танна на абодвух, але чырвоны колер, там нічога не робім. Zalando. На гэтым ці на мінулым тыдні была добрая магчымасць, каб я закрыў з невялікім прыбыткам маі пазіцыі, але я гэтага не зрабіў. Выйшла дрэнная справаздача і ўсё упала. Што зараз? Зараз танна, чырвоны колер, але не трэба гэтага чапаць. CD Projekt. Узыходны тренд вяртаецца, апошнія дзве свечкі закрыліся вышэй зоны каштоўнасці. Дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. TSMC. Узыходны тренд, дорага на абодвух, MACD высока. Я пабаиваюсь такія акцыі купляць. Nintendo. Сыходны тренд. Была нейкая дывергенцыя на дзённым. Я купіў крыху раней на першай дывергенцыі, а не на второй. Зараз крыху ніжэй нуля. Я так, як заўжды, не закрыў па стопу.
Таму трымаем каля нуля пазіцыю. Зараз крыху дорага, каб купляць. Sony штосьці падобнае, як і Nintendo. Сыходны тренд, адскок. Зараз ужо дорага на абодвух таймфреймах. Ідзем далей. Vodafone. Узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама нічога не робім. Nokia. Сыходны тренд пачынаецца. Апошнія 4 свечкі ніжэй зоны каштоўнасці. Карэкцыя по MACD, танная, чырвоны колер пакуль што не лезем. Ericsson. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае лепей, чым Nokia. Можна пазначыць для назірання на наступны тыдзень, але няма паттерна, каб купляць, на мой погляд. То, што здесь ёсць нейкі ўзровень, это окей, 9.30, але для мяне гэта недастаткова. Далей. BMW. Што адбываецца з аўтапромам у Нямецчыне? Сыходны тренд, танна на абодвух. Добрая справаздача ў нейкім сэнсе, штосьці. Але па праўдзе я не вельмі веру апошні час у нямецкі аўтапром. Скарэй у кітайскі. Volkswagen. Таксама сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Ідзем далей. Напрыклад, я жыву у Нямецчыне, у Саксоніі, і у Цвікау ёсць завод Volkswagen, і ёсць шмат спрэчак ці разважанняў, ці павінен гэты завод працаваць далей, ці трэба яго закрываць і пазбавіць каля 10 тысяч працоўнікаў рабочых месцаў і гэтак далей. Але калі падумаць, што на гэтым заводзе колькі атрымліваецца кошт аднаго аўто і зраўніць і параўнаць з коштам гэтага ж аўто, якое будзе пабудавана ў Кітаі, яно будзе ў 3 разы танней ці можа больш. Таму гэта неяк не мае эканамічнага сэнсу, што пабудаваць у Кітаі і прывезці ў Еўропу будзе танней. Таму эканоміка і матэматыка кошту такая. Глядзім, што з гэтага будзе. А зараз няма ніякага паттерна, таму ідзем далей. Pony AI. Мы чакалі гэтую акцыю, назіралі, што адбываецца. Я не чытаў апошніх навін, як яны увайшлі ў рынак у Еўропе, у еўразвязі, што адбываецца апошні час. Трэба паглядзець, але намінальны сыходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым. Здесь ёсць гэты ўзровень каля 8.26. І сігнальнай лініі мы MACD перасякліся, таму выглядае нядрэнна. Можна пазначыць, каб паглядзець навіны, што навогуле адбываецца. Bayer. Узыходны тренд, фармацэя. Дорага на абодвух, ідзем далей. BAS. Узыходны тренд, таксама дорага на абодвух. Ідзем далей. PNB Paribas. Таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, ідзем далей. Société Générale. Таксама узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, ідзем далей. Louis Vuitton. Louis Vuitton, калі я не памыляюся, была нейкая справа ў судзе, яны штосьці выйгралі, але выйгралі 1 мільён, а рэпутацыйныя издержкі, на мой погляд, будуць крыху больш. Зараз сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Pernod Ricard. Алкагольная вытворчасць. Што можна казаць? Сыходны тренд, адскок, апошнія 2 свечкі ўжо вышэй зоны каштоўнасці. Выглядае так, што можа быць сапраўдным разваротам, але неякасны паттерн, таму дорага проста далей. Рашева Boys, штосьці, што я таксама трымаю. Сыходны тренд. Дорага. Выглядае як дывергенцыя, але якая не
пацвярджаецца ілжывым прыбыццём, таму што цана знаходзіцца ніжэй. І таксама пакуль што рабіць нічога не трэба. Sanofi таксама нейкі вяла цякучы суходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Недзе на гэтым узроўні была дывергенцыя, калі б яно было закрыта вышэй 77, можна было б купляць, але зараз нічога рабіць не трэба. Валя узыходны тренд, дорага на абодвух, просто скіп, ідзем далей. Capgemini, суходны тренд, адскок апошнія дзве свечкі, ўжо дорага на абодвух таймфреймах, таму просто далей. Thales вяртаецца таксама к узыходнаму тренду, ўжо апошнія некалькі свечак вельмі дорага, таму просто ідзем далей. Банка Santander, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама просто далей. Novartis, узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым, таксама пакуль што не цікава. ABB, узыходны тренд, але MACD высока і справаздача была дрэнная апошняя, таму таксама я пішоў далей. Свенска Handelsbank, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, просто далей. Game Workshop, гэта цікава, пачынаецца карэкцыя па MACD і чырвоны колер, нічога рабіць нельзя, але трэба глядзець, што адбудзецца ў будучыні. Банк АД Sabadell, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Светбанк, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль нічога. Биомерикус, сыходны тренд, адскок, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, пакуль што далей. Компас Груп, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, просто далей. Lloyd Banking Group, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што таксама нічога. Sage Group, таксама адскок апошнія тыдні, дорага на абодвух, нічога пакуль што не робім. DSV, сыходны тренд, чырвоны колер, танна, нічога. HSBC Holding, таксама узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, чакаў бы карэкцыі. Atran Holding, сыходны тренд пачаўся, вельмі танна, ніжэй дзвюх канвертаў на абодвух таймфреймах. Boston Scientific, пасля выдатнага падзення, што можна заўважыць, ужо ёсць нейкі адскок, добрая справаздача, окей на тыднёвым, дорага на дзённым, але можна было бы купляць, але пакуль што рана, хаця сігнальная лінія MACD ўжо перасеклась. Можна пазначыць, каб паназіраць, што там адбываецца, але лепш было б недзе па 46,5 купляць. Adobe, таксама сыходны тренд, адскок, здесь ёсць гэты паттерн на тыднёвым графіку, на нейкую дывергенцыю, і прыблізна было б добра купляць на гэтым узроўні каля 240, але ўжо крыху дорага, таму далей. Duolingo, таксама сыходны тренд, крыху адскок, добрыя нейкія паказчыкі на справаздачах, не ведаю пакуль што, таксама ідзем далей. Checkpoint Software, я трымаю гэту акцыю, цікава, я ўжо позабыў. Сыходны тренд, танна, чырвоны колер, таму нічога пакуль што не робім. SME Group, сыходны тренд, адскок, окей на тыднём, крыху дорага на дзённым, пакуль што не бачна, што рабіць, просто ідзем далей. F5, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пока таксама. Fox Corporation, сыходны тренд намінальны, але ўжо адскок вышэй зоны каштоўнасці, добрая справаздача, магчыма, так і ёсць. І цяпер дорага, таму просто ідзем далей. Fortinet, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, просто далей. Infosys,
Limited. Суходны тренд. Адскок, дрэнная справаздача. Дорага, нічога не робім. Grab Holding, суходны тренд. У зоне каштоўнасці на днём, крыху дорага на дзённым. Я не бачу паттерна такого, чтобы сказать, да, вось так робим. Там просто идем далее. T-Mobile, суходный тренд. Танна на днём, танна на дзённым. Тому неяк так. Так само пакуль што нічога не будем рабіць. United Airlines. Узаходны тренд. Дорага на днём, дорага на дзённым. Так само пакуль што нічога не будем рабіць. Vion. Нейкі флэт, але крыху ўжо вышэй. Таму дорага на абодвух, просто ідзем далей. Wave Corporation, заходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. Well Tower, заходны тренд, дорага, мы сидзі высока на днём, таму таксама пакуль што нічога не робім. Argen XSE, заходны тренд, чырвоны колер, танна на дзённым, окей, на днём таксама пакуль што чакаем. Billerud, заходны тренд, адскок некалькі апошніх свечак. Паттерн не бачна, добрая справаздача адносна. Просто далей. Future PLC, заходны тренд, окей, на днём, крыху дорага на дзённым. Таму можна просто далей. MIPS. Добрая справаздача. Дорага на абодвух, там просто далей. Alstom, заходны тренд, падзенне, танна на днём, крыху дорага на дзённым. Пакуль што не бачу ніякага паттерна, таму далей. 3 Group. Заходны тренд пачынаецца, яшчэ з дызгальнай сярэдняй не перасекліся, але ўжо крыху дорага на абодвух. Ідзем далей. Erste Group, заходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым. AP Moller, заходны тренд, таксама дорага на абодвух таймфреймах. Пакуль што нічога не робім. Zoetis, заходны тренд, танна на абодвух, але паттерна на то, каб купляць, ніякага няма, таму просто далей. Imperial Brands, заходны тренд, танна, чырвоны колер, адразу далей. Unilever, узаходны тренд пачынаецца, дорага на днём, окей, на дзённым, дрэнная справаздача, ці рознабаковая. Таму пакуль што таксама нічога не робім. M2 Aero Engine, узаходны тренд, дорага на абодвух, таму пакуль што далей. Russia Holding, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама далей. Flughafen Zürich, нейкі флэт апошні час пасля гэтай дывергенцыі, карэкцыя по MACD і чырвоны колер просто чакаем. Alaska Air Group, узаходны тренд, дорага на днём і дзённым. Была добрая справаздача. Рознабаковая, я б казаў. Прыбытка няма, крыху менш страты, таму нельга казаць, што гэта штосьці добра ідзе. Bristol Myers Squibb расце далей, узаходны тренд, дорага на абодвух. Visa, узаходны тренд, таксама дорага на днём, просто пакуль што далей. MasterCard выглядае прыблізна так сама. Узаходны тренд, дорага на днём. Ідзем далей. Нямецкі банк, узаходны тренд пасля карэкцыі. І зараз дорага на днём, дорага на дзённым. CH Robinson, заходны тренд, пачынаецца нейкая карэкцыя. Тут таксама можна казаць, што нейкая дывергенцыя адбылася, і нягледзячы на добрую справаздачу, просто падзенне. Таму вельмі танна, але чырвоны колер, нічога не робім. Ідзем далей. Clorox, заходны тренд, адскок, няма прыгожага паттерна, просто пакуль што далей дорага. Kinder Morgan,
пачынаецца сходны тренд ці карэкцыя проста працягваецца, таму нягледзячы на добрую справаздачу, тэхнічна яно не выглядае як пакупка, трэба крыху пачакаць. Lumen Technology, сыходны тренд, танна на днём, танна на дзённым. Сіні колер, што добрая справаздача у тым плане, што датычыцца чакання, але ўсё ж такі страты. Таму просто далей. United Health Group, узаходны тренд, дорага на днём, танна на дзённым. Саме пакуль што нічога. ServiceNow пачынаецца узаходны тренд, але ўжо дорага на абодвух. Trip.com, сыходны тренд, танна на днём, крыху дорага на дзённым. Сам пакуль што далей. Teva Pharmaceutical, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, пакуль што таксама нічога. Tapestry таксама узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, пакуль што далей. Take-Two Interactive, узаходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым, пакуль што нічога. Verisk Analytics, пачынаецца узаходны тренд. Тут некалькі раз была дывергенцыя недзе здесь. Робот калісьці таксама адчыняў пазіцыі ці што. Таму. Але зараз крыху дорага на днём, які на дзённым. І выглядае так, што будзе карэкцыя па SMA. Гэта не павінна адбыцца, але няма патрэбна, каб купляць. Ён быў раней, а зараз ужо спазніліся. Verisync, узаходны тренд, дорага на абодвух, там просто далей. AppView, узаходны тренд, дорага на днём, які на дзённым. MACD можа упасть, таму трэба, я б чакаў. Iron Mountain, узаходны тренд, чырвоны колер, пачынаецца карэкцыя, MACD перасекла сігнальную лінію. Marathon Petroleum, узаходны тренд, дорага на днёмам, MACD высока, таксама пакуль нічога не робім. Quanta Service, узаходны тренд, карэкцыя па MACD, крыху дорага на абодвух, таксама пакуль што чакаем. ExxonMobil, узаходны тренд, дорага на днём, які на дзённым. Можна было б купляць, але беспатрэбна. Я не жадаю гэтага рабіць. Orly Automovie, сыходны тренд, адскок. Нягледзячы на... Хаця, на мой погляд, справаздача была окей. Вельмі каля таго, што чакалася. І вяртаецца к узаходнаму тренду. Walmart. Карэкцыя працягваецца па MACD, ужо ніжэй нуля, што добра. Танна на днём, окей на дзённым. Здесь было некалькі разоў гэтая дывергенцыя з ілжывым прабіццём. І гэта цікава, таму што Walmart выглядае таксама, як можна купляць ужо на прыблізна гэтым жа ўзроўні. Да, ён можа яшчэ будзе калыхацца недзе здесь, але выглядае окей. Cardinal Health, узаходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым. Southern Company, нейкі пачынаецца флэт ці карэкцыя па MACD. Чырвоны колер, просто ідзем далей. VV Granger, узаходны тренд, пачынаецца нейкая карэкцыя по MACD. Сігнальная лінія перасекаецца з MACD, я б чакаў крыху глыбей адскок, таму пакуль нічога не раблю. Unum Group, узаходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым, але MACD таксама высока, я б чакаў, што магчыма карэкцыя, але калі была добрая справаздача, як чакалася, яно можа проста ісці далей. Diamond Energy, узаходны тренд, таксама нейкая карэкцыя па MACD магчыма. Што не цікава, ідзем далей. Broadcom. Магчыма, была б карэкцыя, але яна не дайшла амаль што до нуля. Я б чакаў, што будзе нейкі фейк, камбэк наверх, а потым яшчэ раз да адметцы 0. Таму я б не спяшаўся. Зараз дорага на абодвух, таму проста далей.
Global Markets штосьці праисходзіць наверх, на низ і зараз недзе пасярэдзіне каля зоны каштоўнасці, таму нецікава. MC Kesson узыходны тренд дорага на абодвух, таксама проста далей. Lilly and Company узыходны тренд крыху дорага на тыднёвым, таксама і на дзённым, там можна проста далей. Nvidia пасля доўгай паўзы з кастрычніка 25 года спрабуе аднавіць гэтыя верхі, і зараз штосьці адбываецца, але я б казаў бы не супердакладна, што дорага на абодвух, там проста далей. Comet Aerospace узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, сіні колер, але не на абодвух, а на тыднёвым, на дзённым окей, можна было купляць, але дорага. Kroger Company сыходны тренд, танна на тыднёвым. Атрымаю гэту акцыю, чаму я не магу закрыць яе? Цікавае пытанне, але окей. Танна на тыднёвым, танна на дзённым. Трэба чакаць, калі сігнальная лінія з MACD перасекуцца, але зараз гэтага не адбываецца. Philip Morris узыходны тренд, дорага, сіні колер, таму нічога пакуль што не робім. General Aerospace узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Arista Network узыходны тренд, таксама дорага на абодвух, нічога не робім. Progressive Corporation узыходны тренд, але штосьці OCMA яшчэ падае, гэтыя слупкі крыху дорага на абодвух, там проста далей. Rheinmetall, нягледзячы на тое, што вайна яшчэ ідзе ў краіне, Rheinmetall падае. У зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Калі глядзець здесь, калі б гэтая цень была недзе здесь, было бы цікавая дывергенцыя, але яна не дайшла. Але навогуле сігнальная лінія перасекаецца з лініяй MACD, можа яно пачне расці. Я пакуль што проста трымаю, нічога не раблю. Republic Service нейкі флэт у зоне каштоўнасці на тыднёвым, каля зоны каштоўнасці на дзённым. Здесь была нейкая дивергенция, можно было по 210 приблизно купляць, але если так паглядзець, то приблизно на гэтым узроўні яшчэ можна купіць на наступным тыдні. Аўтазона сыходны тренд, не бачна прыгожага паттерна, але штосьці бачна, што ёсць гэты ўзровень. Было здесь нейкае ілжывае прабіццё, што MACD все ніжэй і ніжэй, і зараз нейкі колер сіні і крыху даражэй, чым зона каштоўнасці на дзённым, але на адметцы 3040 было бы окей купляць на наступным тыдні, напрыклад. Northrop Grumman Corporation сыходны тренд, сігнальная лінія з лініяй MACD перасекаецца, выглядае як адскок. Здесь сапраўдна выглядае таксама як дывергенцыя, і таксама было б цікава крыху раней купляць по 530, але спазніліся. Да, пасля гэтай справаздачы на наступным тыдні праз 2 дні была добрая магчымасць купляць по 530. Зараз ужо магчыма будзе расці, ужо спазніліся, але трэба браць паузу, аддыхаць ад рынкаў. Гэта дазваляе неяк дыстанцыравацца і потым з новымі сіламі лепей разумець, што адбываецца. Мюнхенская страхоўка вяртаецца к узыходнаму тренду, зараз крыху дорага, там проста далей. І он узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, нічога цікава. Heidelberg Materials сыходны тренд, танна, чырвоны колер, таксама пакуль што нічога. Нямецкі Телеком, добрая справаздача. Адскок зараз дорага, нічога не робім. Energy сыходны тренд, танна, але чырвоны колер.
Oracle. Oracle выглядае таксама добра. Як сапраўдная дывергенцыя. Але мы... Ну, нельга казаць, што спазніліся. Можна таксама пазначыць Oracle. Пасля закрыцця гэтага ўзроўня 135 добра было б купіць 10 па 140. Для зоны каштоўнасці. Паглядзім, будзе магчымасць на наступным тыдні. Перадосі Education. Нейкі флэт апошні час, карэкцыя па MACD, зараз крыху дорага, там нічога. Нямецкая біржа ўзыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. І апошні Gelated Scientist, нейкі флэт. MACD таксама паўзе каля нуля, нічога не адбываецца. На гэтым я сканчваю свой стрым. Жадаю ўсім добрага здароўя, надвор'я, настроена на наступны тыдзень і да наступных сустрэч.